Гей, привітання, мене звуть Дар'я, я працюю в мікробіологічній лабораторії і разом з проєктом 100 казок хочу прочесть уривок з книги Надії Ясмінська «Патерки і кроплі». Жив-був один хлопчик. Невеликий чоловік 5 годов. У самым паўднёвым пакоі кватэры на самым 6-м паверсе дома. У яго былі тата, мама і кот. І час ад часу здараўся старэйшы брат. Увогуле, калі б хлопчыка папрасілі напісаць пра сябе кнігу, ён бы пачаў менавіта так. Тата, безумоўна, заняў бы годнае месца на выставе татаў. Ён быў акурат такім, як мае быць, вялікім, крыху квадратным у плечах. Разам з ім ішоў стандартны набор: праца, машына ды гальштук, а па выходных яшчэ і футбольны мяч. Зрэшты, у татавых вачах часцей, чым хацелася б, адлюстроўваўся тэлевізар. Яшчэ ён увесь час паўтараў: «Давай потым». Але хлопчык ведаў, што тата не вінаваты. «Давай потым» прыходзіць з узростам, як і лысіна. Мама любіла гатаваць, а калі яна стамлялася, то гатавала надзвычай многа і смачна. «Як прыемна пабыць у цішыні, калі ва ўсіх рот заняты», паўтарала яна. Так што часам у іхняй сям'і быў сняданак, падабед, абед, падвячорак, вячэр, а паміж імі і яшчэ і перакуска. Мама звычайна насіла сукенкі, але хлопчык любіў ейныя хатнія халаты, бо сукенкі нагадвалі кокон вусеня, а халат падобны на складзены і завязаныя паскам крылы, такія ж яркія і стракатыя, як у матылька. Кот насамрэч быў карабельным катом, бо калі перакулены стол ператвараўся ў карабель, ён адразу ж туды залазіў. А яшчэ ката можна было прыкладваць да вуха, як вялікую ракавіну, і у ягоным вуркатанні чуўся пошум мора. Брат узначальваў спіс з'яў з назвай «Не разумею, навошта гэта трэба». Ён быў невыносна старэйшым, шчодрым на кухталі і кпіны. І нібы тая ранішняя ўсянка навяваў думку пра непазбежнасць пэўных рэчаў. Дзякуй усім! Бай-бай!